Прывітанне ўсім. Радыё Свабода пачынае жывую трансляцыю з цэнтра Менску ад цэнтральнай сядзібы следчага камітэта Беларусі. І літаральна ў бліжэйшыя хвіліны тут павінна з'явіцца нобелевская лаўрэатка Светлана Алексіевіч, якая выклікана сёння на 14-ю гадзіну на допыт акурат у будынак следчага камітэта. Светлана Алексіевіч пакуль што з'яўляецца сведкай па крымінальнай справе аб захопе дзяржаўнай улады. Справа, нагадаю, была ўзбуджаная 20 жніўня Генеральнай пракуратурай. Зараз яна перададзеная ў следчы камітэт, і следчы камітэт займаецца расследаваннем гэтай справы. Справа ўзбуджана ў дачыненні да або па факце стварэння координацыйнай рады. Нагадаю, яна была створаная упершыню пра яе стварэнне заявіла Светлана Ціхановская 14 жніўня. 19 жніўня адбылося першае паседжанне координацыйнай рады, і вось ужо на наступны дзень пасля паседжання Генеральнай пракуратуры паведамілі, што вось узбуджаная такая крымінальная справа. Усе сябры прэзідыуму Цэнтральнай рады абвяргаюць тое, што Цэнтральнай координацыйнай рады, яны абвяргаюць тое, што дзейнасць гэтага органа скіраваная на захоп улады альбо пераняцце ўлады. Паводле іх сцвярджэнняў, координацыйная рада яна створана для таго, каб неяк знівеляваць гэты крызіс, які ўтварыўся пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Ужо адбыліся допыты Паўла Латушкі, таксама адваката Максіма Знака, якія ўваходзяць у склад гэтых 7 асноўных сяброў координацыйнай рады. І вось Светлана Алексіевіч, яна можа быць трэцяй асобай, якую дапытаюць па гэтай справе. Гаспадар Далеўскі са страйкама МТЗ, а таксама Ольга Кавалькова, яны зараз знаходзяцца на Крэсціна, адбываюць адміністрацыйнае пакаранне. Абодва яны атрымалі, нагадаю, учора па 10 сутак арышту. Вось, і, напэўна, пакуль яны не будуць удзельнічаць у гэтых працэдурах следчых, напэўна. Вось. Пра выклік Марыі Калеснікавай, якая таксама ўваходзіць у склад 7 асноўных сябраў прэзідыуму координацыйнай рады. Вось пакуль пра яе выклік нічога не было вядома. Усе тыя, каго выклікаюць на допыты, яны пакуль з'яўляюцца тут у якасці сведак пра тое, што нехта ўжо мае статус падазраванага альбо абвінавачанага, нічога не вядома. І нагадаю таксама, што артыкул крымінальнага кодекса Беларусі, звязаны з заклікам да захопу ўлады, ён прадугледжвае пакаранне да 5 гадоў пазбаўлення волі. Бачым мы тут проста велізарную колькасць журналістаў. Таксама падыходзяць людзі, якія хацелі б, верагодна, падтрымаць Светлану Алексіевіча. Я бачу тут ужо і з плакатамі ў тым ліку. Мы пазней абавязкова падыдзем да ўсіх, хто тут, да большасці, напэўна, з тых, хто тут так яскрава ўдзельнічае, і з імі паразмаўляем. Таксама бачу пісьменнікі, Владзімір Арлоў тут ёсць ужо, Альгерд Бахарэвіч. Вядомыя людзі проста, напэўна, такім чынам хацелі б падтрымаць Светлану Алексіевіч. Увогуле не прыгадаю, як аб нобелеўскі лаўрэат быў фігурантам, нават у якасці сведкі фігурантам справы аб захопе ўлады. Магчыма, гэта і здаралася ў гісторыі, але вось у Беларусі тут дакладна ўпершыню нобелеўскі лаўрэат увогуле выкліканы ў следчы камітэт па такой сур'ёзнай крымінальнай справе. Таму, напэўна, такі ажыятаж вы тут сёння можаце бачыць. Чакаем мы як Святлану, пакуль тут яе няма.
Увогуле пляцоўка перад цэнтральным апаратам следчага камітэта зноў агароджаная. Тут стаяць металічныя бар'еры. Пазней мы вам абавязкова пакажам. Зараз проста баімся прапусціць з'яўленне Святланы Алексеевич, таму тут такое пільнуем сваё месца сярод вялікай колькасці калег з розных СМІ, не толькі беларускія, але і мноства замежных журналістаў таксама прысутнічае. Так вось, пляцоўка перад следчым камітэтам, перад уваходам, цэлая вуліца перакрытая. Вось это вуліца Фрунзе. Мы знаходзімся зараз тут, і яна проста перакрыта цалкам па ёй праезд. Толькі аж да вуліцы Першамайскай бачу некалькі знакамітых мікрааўтобусаў без рэгістрацыйных знакаў стаяць з тонаваным шклом. Аўтамабіль ДАІ тут перада мной таксама стаіць. Падыходы вось каля гэтых турнікетаў ахоўваюць такія сур'ёзныя маладыя людзі са схаванымі тварамі. Вось і тут, напэўна, асцерагаюцца яны таго, што людзі паспрабуюць трапіць ужо на тэрыторыю непасрэдна цэнтральнага апарату следчага камітэта. Складана сказаць, чым яны кіруюцца. Некалькі дзён таму адбываўся тут допыт Паўла Латушкі, ужо былога кіраўніка, былога дырэктара Капалаўскага тэатру. Павел Латушка, нагадаю, таксама уваходзіць у склад прэзідыуму, у склад гэтых 7 асноўных сябраў каардынацыйнай рады. І вось 3,5 гадзіны Паўла Латушку тут дапытвалі. Пасля ён выйшаў і амаль нічога не змог расказаць з таго, што там адбывалася, таму што была ўзятая з яго падпіска аб неразгалошванні. Вось так гэта пакуль выглядае. Максім Знак, калі я не памыляюся, менш працяглы допыт тут меў, але магчыма памыляюся, магчыма ўсё было таксама працягла. Вельмі хутка ідзе расследаванне гэтай справы. Нагадаю, 20 жніўня мы даведаліся пра тое, што яна ўзбуджаная. Літаральна наступны дзень там вельмі хутка яна была перададзена ў следчы камітэт, і вось ужо такія актыўныя следчыя дзеянні ідуць. Нагадаю, пакуль няма ні затрыманых, ні падазраваных. Пакуль усе удзельнікі гэтага прэзідыуму каардынацыйнай рады, яны, тых, каго выклікаюць па гэтай справе, яны сведкі. Нагадаю, што ўваходзіць туды Марыя Калеснікава, Святлана Алексеевич, Максім Знак, Павел Латушка, Ольга Кавалькова, Сергей Дэлеўскі. І таксама яшчэ адна юрыстка-прадстаўніца гэтай каардынацыйнай рады. Вось тут людзі пакрысе перамяшчаюцца, пад'язджаюць таксоўкі сюды, вельмі шмат машын стаіць побач на паркоўцы побач з паркам. І такі рух сярод журналістаў, бо вось ужо з хвіліны на хвіліну павінна Святлана тут з'явіцца. Святлана Алексеевич, нягледзячы на тое, што яна ўваходзіць у склад, як я ўжо сказаў, тых 7 сябраў рады каардынацыйнай асноўных, яна пакуль не бачылі мы яе на прэс-канферэнцыях. Некалькі ўжо іх прайшло, некалькі паседжанняў прэзідыуму адбылося, але Святлана Алексеевич пакуль не з'яўлялася. І вось на пытанні журналістаў, чаму так, Марыя Калеснікава, у прыватнасці, адказвала, што яна заўсёды пастаянна знаходзіцца на сувязі з Святланай Алексеевич, але яна праз стан здароўя не можа пакуль удзельнічаць ужо непасрэдна ў працы. Вось я так разумею, ужо з'яўляецца тут Святлана. Вось там такая цэлая група людзей ідзе. Тут журналісты проста рынуліся проста туды наперад. Магчыма, вы бачыце, як гэтая група
людей, побачимо, хто там наближається сюди до нас. Тут журналісти ще спинилися. Ну, вялікі ажіотаж просто. Напевно, Святлана Тихановская на пресс-конференциях своих не мела столькі охотных задать пытанне ёй. Ну, відавочна, што Светлана Алексеевич уже спазнілася на свой допыт. Ну, маем надею, што не будзе да яе некае пакаранне прымененае, бо па атрыманай павестцы неабходна абавязкова з'яўляцца паводле беларускага заканадаўства. Вось, бачу я ўжо нобелеўскую лаўрэатку, нам ідзе атачэнне людзей, там Максім Знак, Павел Латушка таксама, Марыя Калеснікава. Вось, напэўна, координаційная рада будзе ў поўным складзе тут у нас. Абавязкова пастараемся паразмаўляць з яе удзельнікамі і удзельніцамі. Вось апладысментамі вітаюць Святлану і іншых удзельнікаў координаційнай рады. Тыя, хто прыйшоў падтрымаць. Ну, так, журналісты просто парушаюць уже такія дамоўленасці дасягнутыя падчас чакання. Просто кожны стараецца быць першым, но мы пакуль пачакаем тут. Осторожно. Тихо. Да. Светлана, як ваше здоровье? Да, ну здоровье не очень хорошее, но видите, у нас то пандемия, то революция, некогда думать о здоровье. Я хочу сказать, что я очень благодарна вам за поддержку. Это очень важно, мы действительно должны друг друга поддерживать. Я иду совершенно спокойно, я не чувствую себя виноватой, или я чувствую, что все, что мы делали, это вполне законно. И более того, это очень нужно сегодня, потому что если так нас будут разделять, и мы будем разделяться, мы обязательно скатимся к гражданской войне. Это очень опасно. И наша цель была только объединить общество, помочь преодолеть политический кризис. Ни о каком перевороте, это все напрасно думать, что вот 7 или там 600 человек собрались, и они что-то сделали с народом. Это народ пришел к этому. Это у нас на глазах делается нация, делается белорусская нация, белорусский народ. Я думаю, каждый из вас сегодня гордится своим народом. Если честно признаться, у нас этого чувства еще недавно не было. А сегодня, когда мы видим эти тысячные движения людей, их лица, и то вы бы видели, какие прекрасные развороты идут в западных СМИ. То есть появился как бы бренд Беларуси. То есть белорусы вдруг стали народом, о котором узнал весь мир. Им нравится, что ни один газон не помят, ни одна витрина не разбита, и что люди так достойно, так красиво себя ведут, и что мы предлагаем некий новый способ, не обязательно пойти и занять там почту, телеграф, да, а предлагаем мирный способ борьбы. Это то, что требует сегодняшнее время, время, когда человеческая жизнь стоит.
и человек ценит свою жизнь. И то, что мы видели вот первые 3 дня противостояния, когда из людей делали мясо, это уже прошлый век. Мы должны говорить друг с другом, спорить с друг другом. Вот для меня идеал был, когда человек нес в одной руке зеленое знамя, в другой красно-белое. То есть он хотел сказать, ну, давайте говорить, мы разные, но у нас есть Беларусь, это одна страна. И нам не жить, и нашим детям жить. И я помню этот большой флаг, который вы все помните, 10-метровый или больше, и под ним маленькие дети сидят и маленькими ручонками так что-то тянут. А еще более смешная вещь, когда идет лозунг, митинг бюджетников, да, и родители кричат «Батька, Беларусь», а маленькие дети кричат, их дети, которые еще не умеют врать, «Уходи, уходи», скандирует. И сразу понятно, что происходит дома, что происходит в воздухе нашей страны. Я думаю, нам надо быть вместе, нам надо не уступать. И не дай Бог, что пролилась кровь с нашей стороны. Она не должна пролиться. Мы должны победить духом, победить вот силой своих убеждений. Каким в идеале вы видите развитие событий? Ну, да, я думаю, что это будут долгие политические рокировки наверняка. То есть я вижу, что надо, может быть, мир нам поможет, чтобы Лукашенко стал разговаривать с кем-то. Сейчас он разговаривает только с Путиным. Надо как-то, может быть, и Путина привлечь к разговору, и мир, чтобы Лукашенко стал говорить и понял, что нельзя ставить свою жизнь своей семье на одну доску со своим народом, с его судьбой. Но тут нам должны помочь. Навряд ли вот мы и уж наш комитет не справимся с этой ситуацией. К сожалению, наше гражданское общество сильно, но не так еще сильно. И поэтому нам нужна помощь мира, помощь, может быть, и России, если мы сможем ее вместе привлечь. Ну все, пока. Уже опоздали. Господарня Світлана, але наші об'єдновуються ці роз'єднуються. Святлана Алексеевич, бачите, вы не даете литерально журналисты пройти на допыт. Уже ось амаль на 10 хвилин, и она спозднилась туды. Ну, я думаю, что нас все хотят запугать. Нас все хотят запугать, а мы ни в чем не виновны. Мы хотим жить в свободной стране, мы хотим быть свободны. Господа, здесь люди. Вялікая група падтрымкі сабралася для цэнтральнага апарату. Вы бачыце, як людзі праважаюць Святлану Алексеевич. Ну, гэты, напэўна, не самы прыемны будынак сталіцы Беларусі. Бачите, зараз Святлана, я так разумею, з адвакаткай праходзяць, а не толькі ўдвох, за гэтую агароджу з букетам белых чырвоных кветак. Святлана Алексеевич зараз зойдзе за металічную, чорную металічную агароджу. Вы пакуль не выключайце, мы працягнем наш стрым абавязкова. Тут шмат вядомых у Беларусі людзей, якія прыйшлі падтрымаць Святлану Алексеевич. Мы з імі абавязкова тут пагаворым. І таксама абавязкова дачакаемся Святлану з допыту. Ну, не ведаю, ці гэта яшчэ будзе ў жывой трансляцыі, але абавязкова відэа вы пазней убачыце у нас на канале. Ось бачым, што
праз самую проста цэнтральную браму. Святлана Алексеевич зараз будзе заходзіць на тэрыторыю цэнтральнай сядзібы следчага камітэта Беларусі. Тут у нас працягваюцца авацыі, людзі працягваюць пляскаць у ладкі. Ну, так, напэўна, каля сотні чалавек тут сабралася, але гэта разам таксама і з журналістамі складана сказаць, колькі менавіта прыйшло людзей падтрымаць Святлану, а не працаваць тут. Ось аддала Святлана букет адвакатцы і напэўна трэба неабходна пашпарт дастаць, каб вось адкрылі ёй браму. Такім гонарам своеасаблівым сустрэлі. Всё. Зайшла нобелевская лаўрэатка на тэрыторыю следчага камітэту, і мы працягваем свой стрым. Літаральна вось на днях у нас выйшла аплікацыя новая, і можна яе ўсталяваць сабе на свае мабільныя прылады і там спакойна чытаць наш сайт без пэўных блакіровак. Таму заахвочваю гэта зрабіць, а мы ж зараз працягнем наш жывы эфір. Ну, добрый дзень. Спадар Владзімір, ці можаце жывы эфір Радыё Свабода? Вось, хацеў бы у вас запытацца, што вы адчулі, калі даведаліся эту навіну. Нобелевскі лаўрэат выкліканы на допыт па справе аб захопе ўлады. Калі коротко, то у дэмакратычнай дзяржаве і в любой, я б сказаў, нармальнай дзяржаве, якая можа быць на шляху толькі да дэмакратыі знаходзіцца, улада у такі крызісны перыяд запрасіла б да сябе нобелевскага лаўрэата па літаратуры, каб параіцца з ім, каб параіцца, выслухаць думку чалавека, які столькі вывучаў сваіх суайчыннікаў і увогуле тых, хто жыве на этой прасторы былога СССР. У нас гэтая ўлада выклікае нобелевскага лаўрэата на допыт у следчы камітэт, і мы не ведаем, ці выйдзе Святлана са следчага камітэту. Гэта не можа не выклікаць велізарнае абурэнне, гэта яшчэ адно сведчанне таго, што культура, нацыянальная культура і культура ўвогуле для гэтага рэжыма не існуе. Ён баіцца толькі страйкаў. Всё астатнія тэатры, якія не адчынілі сезон, стагоддзя Купалаўскага тэатра, якое, я думаю, мы все роўна адзначым якой-небудзь агульнанацыянальнай акцыі. Всё гэта для улады цяперашняй не існуе. Ну што ж, гэта сведчыць пра эту ўладу, пра ставлення людей культуры. Я думаю, уже абсолютное большинство людей культуры до этой улады, як і большинства громадян Беларусі. Вось яшчэ пытанне. Сёння тут я бачу прадстаўнікоў, пэўна, вядучых сусветных СМІ, не толькі суседзі, не толькі беларускія журналісты, просто з розных краін. Натуральна, што пра сённяшнюю падзею просто ва ўсім свеце даведаюцца. Як вы думаеце, гэта на настаўленне да Беларусі, да беларускай улады, просто асабіста, напэўна, да Александра Лукашэнкі ў свеце, як гэта паўплывае? Ну, мне здаецца, стаўленне да Александра Лукашэнкі, яго рэжыму у цывілізаваным свеце ўжо сфармавалася. Гэта яшчэ адзін красамоўны аргумент палітыкі гэта рэжыма. І я думаю, што сённяшняя падзея, безумоўна, будзе мець велізарны розгалас у прэсе, у еўрапейскай і, напэўна, в сусветнай. Я не прыгадаю прэцэдэнта, калі б нобелевскага лаўрэата па літаратуры у 21 стагоддзі, ды нават у другой палове 20-го выклікалі на допыт па справе аб спробе захопу дзяржаўнай улады. Яшчэ хацеў бы абавязкова ваше меркаванне даведацца, ці бачыце вы нейкае выйсце вось з гэтага крызісу, які зараз усталяваўся. Фактычна ёсць вялікая колькасць людзей, якая
звяртаецца да кіраўніка дзяржавы з заклікам сыходзь, і ёсць ён і яго прыхільнікі, якія не рэагуюць проста на гэта ніяк. На вашу думку, чым скончыцца гэта супрацьстаянне і ці хутка яно скончыцца, як гэта будзе? Вы ведаеце, я хацеў памыляцца, але далёкі ад эйфарыі. Я думаю, што галоўнае, што мы можам з абсалютнай пэўнасцю сказаць зараз, што адбылося канчатковае дафармавання беларускай нацыі. Яна сфармавалася. І гэты працэс фармавання ўлада спрабавала штучна запаволіць. Але падзеі апошніх месяцаў сыгралі тут супраць улады. Эта палітыка паскорыла гэты працэс. І мы ўбачылі спелую еўрапейскую нацыю. Пра гэта сведчаць мірныя пратэсты, пра гэта сведчаць безліч ўсім нам вядомых прыкладаў. І я хочу сказаць, што ў час гэтых пратэстаў, і гэта яшчэ адно сведчанне, што нацыя наша ўжо сфармаваная, адбыўся стыхійны народны рэферэндум па вяртанню нашай нацыянальнай сімволікі. І вось гэты вокліч «Жыве Беларусь», у якім, мне здаецца, у максімальна лапідарнай форме формулюецца сённяшняя нацыянальная ідэя беларуская. Ён вельмі сугучны па ролю паўстанцаў Каліновскага. «Каго любіш, люблю Беларусь», то взаемна. І прадвесцем таго, што адбываецца цяпер у Беларусі, было пахаванне Каліновскага і яго паплечнікаў у лістападзе мінулага года ў Вільні. Калі туды прыехалі, нягледзячы на тое, што это быў не выхадны, а будзённы дзень, прыехалі тысячы, можа быць, і дзесяткі тысяч нашых суайчыннікаў. Там былі тысячы чырвона-белых сцягоў. І я думаў, калі мы ўбачым столькі сцягоў на вуліцах Менска, прайшло некалькі месяцаў, і мы іх убачылі. І гэта якраз сведчанне таго, што мы, беларусы, зноў сталі еўрапейскай нацыяй. Мы заўсёды былі ёй, пакуль мы былі паколькі нацыі складаюцца, як мы ведаем, в 19 стагоддзі, але мы былі еўрапейскім народам. Мы на працягу стагоддзяў знаходзіліся ў лоне еўрапейскай культуры, еўрапейскай цывілізацыі. Адтуль нас вырвала расійская акупацыя канца 18 стагоддзя. Цяпер мы вяртаемся. Мы вяртаемся як еўрапейскі народ. Мне бачуцца пэўныя паралелі таго, што цяпер адбываецца. Я б назваў тое, што цяпер адбываецца жнівеньскай рэвалюцыяй. Я не ведаю, хто-небудзь ужо даў азначэнне этой рэвалюцыі ці не. Можа быць, это азначэнне зменіцца, но я думаю як пра жнівеньскую рэвалюцыю. Мне бачуцца аналогіі гэтай жнівеньскай рэвалюцыі з аксамітнай рэвалюцыі ў Чэхаславакіі. Але тут ёсць свае нюансы. Я бачу, што беларускай нацыі, большыні яе супрацьстаіць маналітны пакуль што, даволі маналітны дзяржаўны апарат. Таму што туды людзі знізу да верху на пасады не абіраюцца, а прызначаюцца. Яны трымаюцца за гэтыя пасады, яны павязаныя, цяпер яны павязаныя ўжо і кроўю. Таму прадказаць нават бліжэйшыя падзеі мне асабіста вельмі цяжка. Але я думаю, што пратэсты будуць нарастаць. Дзякуй вам вялікі. Спадар Владзімір Арлоў, пісьменнік, вядомы пісьменнік, адзін з самых уплывовых у Беларусі, зараз быў у нашым эфіры. Мы тут бачым яшчэ людзі таксама з плакатамі, зараз падыдзем, паглядзім, што тут людзі з сабой прынеслі і што яны хочуць сказаць гэтымі сваімі творамі. Так скажем, бачым вось плакат «Гвалту не жаночае аблічча», такі сугучны назве кнігі Святланы Алексеевич «У вайны не жаночае аблічча». Добры дзень, Радыё Свабода, можна з вами пагаварыць? Чаму менавіта такі плакат у вас сёння? Ну, это из-за названия книги Алексеевич. Ну, все так, я думаю, понимают. Только там у войны не женское лицо.
А чаму вы памянялі одно слово? Ну, потому что в данной политической ситуации, мне кажется, подходит больше вот этот слоган. Што вы ўвогуле думаеце вось пра сённяшнюю падзею, пра выклік Святланы Алексеевич на допыт? Ну, это очень печально. Ну, все, в принципе, уже знали, что так будет, ну, потому что все участники вызываются в Следственный комитет и допрашиваются. Вот. Як вы думаеце, чаму ўлады вось вырашылі на такі крок пайсці? Это натуральна, ну, выкліча вялікі рэзананс, напэўна, ў свеце. Ну, в свете да, но белорусы как бы уже привыкли к такому. Ну, то есть это обычное дело. Таким методом решается у нас вопрос. А вы вось сёння першы раз выйшлі такі, ну, пікет альбо удзельнічалі ў іншых акцыях? Ну, я участвую почти во всех акциях, стараюсь. Ну вот, поэтому нет, не первый. А чаму вырашылі так удзельнічаць актыўна? Ну, потому что это задевает мои гражданские, так сказать, позиции. Поэтому выхожу и пытаюсь что-то сделать. Дзякуй вялікі вам. Так, зараз мы тут пройдзем. Яшчэ паглядзім, з кім тут можна яшчэ з вядомых асобаў пагаварыць. Тут шмат журналістаў, занятыя людзі тым, што даюць актыўнае інтэрв'ю. Вось бачу спадара Жбанкова, які, магчыма, нам пракаментуе ось допыт як культуралагічную з'яву. Напэўна, яна в нейкім сэнсе такім тым жа і з'яўляецца. Уцякае ад нас спадар Жбанкоў, но мы тут будзем побач. Добрый день. Можете рассказать нам, что у вас на плакате, что это такое? Парафраз на назву цикла книг Светланы Алексеевич «Голосы в утопии». Я думаю, что теперь уже відавочна, что это «Голосы антиутопии». То, что зараз адбываецца, так? Да. Чаму вы так думаете? Ну, я думаю, что это ж відавочна паліцейская дзяржава, якая выкарыстоўвае увесь свой карны апарат для падаўлення іншадумцаў. То, што людзей збіваюць, забіваюць, то, што законы ў гэтай краіне не працуюць. Мне раней падавалася, што гэта магчыма толькі ў кнігах. І хоць я увесь час чакала, што нешта падобнае так ці інакш здарыцца, мне дагэтуль не верыцца, што мы ў гэтым ўсё-такі жывём. А што вы думаеце вось пра эту крымінальную справу, па якой зараз Светлана Алексеевич на допыце? Крымінальная справа па закліку спробе захопу дзяржаўнай улады. Я ўжо камусьці тут казала ў мікрафон, у камеру, што гэта абсалютна трызнь. Відавочна, што яно ўсё шыта белымі ніткамі і асабліва ў дачыненні да нобелеўскай лаўрэаткі гэта проста ганьба. І ганьба на ўвесь свет. Дзякуй вам вялікі. Вось бачым мои цытаты з кніг Светланы Алексеевич. Добрый день. Раскажите, пожалуйста, чаму менавіта гэтая цытата, адкуль яна ўвогуле? Беларускі пэн-цэнтр праводзіў такую кампанію «Пэн гаворыць», і дзеля якой Светлана Алексеевич таксама бралі выказванне. І вось частка ёй на выказванні была гэтая цытата з часу «Секонд-хенд». Мне яна падалася даволі прароцкай, як мы бачым, і я хацела, напэўна, падкрэсліць, наколькі пісьменнікі, пісьменніцы, паэты, паэткі, яны маюць гэты такі антэнку такую, якой яны ўловліваюць тое, што ў паветры вітае, і тое, што потым спраўджваецца.
Ну так, зараз бачимо, що Святлана Алексієвич стала з аўтаркі просто, напевно, гераїняй своєї книги, нешта там. Сімвол. Ну так, яна стала гераїняй, але я думаю, що письменніця, в принципі, завжди яна і гераїня своїх творів. Навіть коли не в відкритую, то да. Як ви думаєте, ось у білоруськім громадстві серед інтелектуальної еліти усприйнялі ось те, що відбувається, гэту новину про те, що Святлану викликають у слідчий комітет? Ну, я думаю, мы Святлане доверяем у тым плане, што яна зможа за сябе пастаяць, і гэтым за сябе пастаяць яна пастаіць за каштоўнасці, которые мы падзяляем, прынамсі большасць з нас, так? Я думаю, што мы лічым, ну гэта не сур'ёзна з боку следчага камітэта, з боку ўладаў гэта рабіць, ведаючы, што, в прынцыпе, Святлана не ўдзельнічала актыўна у прынцыпе, по-моему, пасяджэннях, так, у прыняцці рашэння, што яна пакуль што там, ну, больш такі маральны аўтарытэт і так далей, і гэта проста падобна на фарс, і нічога добрага гэта пра іх не кажа. Як вы думаеце, далей гэта справа будзе развівацца і з'явяцца абвінавачаныя, затрыманыя, альбо, магчыма, будзе закрытая? Якое ваше меркаванне? Я спадзяюся, што ніякіх абвінавачванняў яе бок не з'явіцца. Ну, а калі з'явіцца, то, прынамсі, сусветная, ну, такая супольнасць вялізная па ўсім свеце стане ў падтрымку. І я думаю, гэта спыніць нейкі пераслед, калі ён будзе. Дякую вам вялікі. Зараз бачым тут Павел Латушка выступае перед журналістамі. Паслухаем. Ну и одновременно, почему ее пропустили, открою такой маленький секрет, потому что ей будет также вручена повестка явиться в качестве свидетеля по уголовному делу в связи с созданием Координационного совета. А когда ей явиться, пока неизвестно? Ну, я не знаю, в повестке, я думаю, будет написано. Спасибо. Ну, или повестка, или она будет уведомлена в устной форме. Спасибо. Так, Павел Латушка быў у нас коротко ў эфіры. Нагадаю, што ён ужо выклікаўся на допыт у якасці сведкі сюды ў следчы камітэт некалькі дзён таму. 3,5 гадзіны працягваўся яго допыт і вось выйшаўшы не змог ён нешта расказаць падрабязна пра допыт, таму што была ўзятая з яго падпіска аб неразгалошванні матэрыялаў справы у тым ліку. Нагадаю, знаходзімся мы па-ранейшаму недалёка ля будынку цэнтральнага апарата следчага камітэта Беларусі. Вось дзесьці каля 15 хвілін таму туды зайшла Святлана Алексієвич у якасці сведкі. Зараз уже, напэўна, дапытваюць. І мы тут бачым, бачым мы тут, колькі вось чалавек сабралася, каб падтрымаць Святлану і дачакацца вось вынікаў яе візіту. Ну, вялікая верагоднасць існуе таго, што таксама будзе ўзята са Святланы Алексіевич падпіска аб неразгалошванні, але, ну, хаця б мы даведаемся, ці яна застаецца на свабодзе пасля сённяшняга візіту. Вось як нам ужо Владимир Орлов сказаў, што нават турбуецца пра тое, што не можа не выйсці Святлана Алексіевич з будынка следчага камітэта. Бачу тут Максім Жбанкоў. Зараз мы паспрабуем з ім паразмаўляць. Добрый день. Радио Свобода, живий ефір. Можна з вами размаўляць. Вось якое ваше стаўленне да таго, што адбываецца, да таго, што зараз Нобелевскі лаўрэат па літаратуры на допыце па крымінальнай справе аб закліку да захопу ўлады? Ведаете, в свой час советские диссиденты жартовали: мы рождены, чтобы Кавку сделать былью. У меня такое чувство, что аккурат зараз то, что мы бачим, это ситуация, когда Кавка отпочивает. Бо нобелістку, сусветную зорку,
человека с невероятной репутацией, человека выключной моральной чистині, обвинувачивать у замове, у некім захопе улады, гэта ідыятызм, гэта абсалютная... Я даже не ведаю, як гэта сказаць. Гэта абсурд, гэта бессэнсоўнасць абсалютная, гэта абсалютная... Ведаеце, я б сказаў так, што гэта абсалютная бездапаможнасць улады. Няздольнасць бачыць адэкватную сітуацыю, няздольнасць бачыць сваіх рэальных супраціўнікаў і рэальную альтэрнатыву, няздольнасць у прынцыпе да перамовы і спакойнага, ненапружанага, неагрэсіўнага стаўлення да нязгодных. Фактычна, вось гэтымі крокамі, а гэта трагічны, гэта ідыятычны, гэта абсурдны перформанс, улада дакладна пазначае ўзровень сваёй якасці. І што тут сказаць? Кожны можа паглядзець сам і упэўніцца ў тым, што і як адбываецца. Хтосьці казаў, што галоўны вораг дыктатара – гэта сам дыктатар. Мы зараз гэта бачым. То бок колькасць памылак, якія вырабляе ўлада, здымаюцца ў неверагоднай прагрэсіі. І гэта падстава для стрыманага аптымізму. Чаму для стрыманага аптымізму? Владимир Орлов таксама быў у нас у эфіры, ён так даволі пессімістычна выказаў. Сістэма сама сябе разбурае. Сістэма няздольная, у яе ніколі не было будучыні, а зараз у яе няма і наяўнага стану рэчаў. У яе ёсць перманентная гістэрыка, ёсць перманентныя збоі праграмы, перманентная бездапаможнасць у стаўленні да ўласнага народу. Колькі гэта можа працягнуцца, слухайце? Я ўпэўнены, што нядоўга. А як вы думаеце, разумею, што цяжка адказаць, але вам абавязкова хацеў такое пытанне задаць. Што зараз адчувае следчы, якога на допыце нобелеўскі лаўрэат знаходзіцца? Я не магу сказаць за следчага, падазраю, што нашыя следчыя ніколі ў жыцці не чыталі Святлана Алексіевіч, таму ім усё адно. Яны на працы. Так, як іх вывучылі, так, як ім паказалі. Так, як яны ведаюць, што робяць. Іншая справа, ці пагадзіцца з гэтымі працай і з яе вынікамі краіна, сусвет? Невядома. Пытанне адчыненае. Ці можам мы сказаць, што Святлана Алексеевич зараз на такой сустрэчы са сваім знакамітым чырвоным чалавекам, героем кнігі «Час секонд-хенд». Хтосьці ўжо паспеў пажартаваць, што пасля гэтай сустрэчы Святлана мае паставу, каб напісаць не одну, а две кніжкі ў працяг гэтай сваёй тэмы. Так, дзякую вам. Гаспадар Банкоў у эфіры Радыё Свабода. Мы працягваем сваю трансляцыю. Вось бачым Марыя Калеснікава і Максім Знак. Яны таксама, я прапусціў момант, яны таксама былі там, былі ў следчым камітэце, мы падыдзем бліжэй, спытаем, што яны там рабілі, бо нагадаю, што Максім Знак, адвакат, ён ужо быў на допыце, а пра тое, што Марыя Калеснікава выклікана на допыт, пакуль яшчэ не было нічога вядома. Зараз мы адразу даведаемся. Повестка. Завтра в 12 утра у меня будет здесь встреча в качестве свидетеля. Так что, пожалуйста, я только не буду фамилия. Фамилию вашу таксиста? Нет, не мою, да. Да, повестка, да. И, мне удалось отдать 3 заявления от нас по факту для проверки Следственным комитетом по факту тех дел и преступлений, которые были совершены последние 2 недели. Вы чакали гэтай повестки, падрыхтаваліся да? Вы знаете, мне кажется, что 9 миллионов белорусов всегда знают, что с ними может что-то произойти. Для меня это не было неожиданностью, потому что все мои коллеги уже как раз побывали, или как Светлана сейчас находится в Следственном комитете, все в качестве свидетелей, все по одному и тому же делу, да. Спасибо. Дякую вам. Завтра в 12, да. Конечно, спасибо. Спасибо вам. Зараз мы паспрабуем яшчэ з Максімам Знакам пагаварыць. Не даведаемся мы, натуральна, нейкіх падрабязнасцяў, але вось хацелася б спытаць у яго, як увогуле гэты допыт у следчым камітэце па такой сур'ёзнай крымінальнай справе праходзіць, як ставяцца следчыя і чаму так доўга на самой справе. Бо нагадаю, вось Павел
Латушка, ён 3,5 гадзіны знаходзіўся на допыце, і это такі працяглы час. Вось бачым, тут з Марыяй Калеснікавай робяць людзі селфі актыўна. Заняты яшчэ пакуль Максім. Чакаем некалькі хвілін. Частка людзей адсюль сышла, аднак не ўсе, некаторыя яшчэ застаюцца, напэўна, будуць чакаць Святлану. Гаспадар Максім, добры дзень. Радыё Свабода. Так. Ведаю, што не можаце вы пра нейкія падрабязнасці, пра допыт, пра акалічнасці крымінальнай справы расказваць, бо падпіска аб неразгалошванні, так? Ці можна даведацца увогуле, як гэта праходзіць? Ці добразычлівыя следчыя, ці... Ніякіх прэтэнзій да следчых няма. То бок, там, я ўжо казаў, там працуюць, вось, следчая група ёсць, яна праводзіць праверку, таму што Генеральная пракуратура гэтую справу збудзіла, зараз следчыя павінны праводзіць праверку. Вось яны гэта і робяць. Чаму так доўга? Так разумею, вы таксама некалькі гадзін былі? Гэта ж крымінальны працэс. То бок, трэба аформіць пратакол, трэба запісаць, задаваць пытанні, потым гэта надрукаваць, даць паглядзець, каб адвакат паглядзеў. То бок, гэта нармалёва, калі гэта займае нейкі час. Вядома, што шкада часу на гэта, але не трэба тут з гэтага рабіць на дадзены момент, што гэта там нейкія катаванні. Гэта не нешта сенсацыйнае, это звычайная справа. Не зусім звычайная працэдура, пачынаецца крымінальныя дзеянні, вось гэта, на мой погляд, не зусім звычайная справа. А праца следчых, так, гэта звычайная справа, яна патрабуе часу, і гэты час сыходзіць вельмі хутка. Ці можам мы чакаць яшчэ працягу? Ці могуць вас яшчэ выклікаць, Святлану Алексеевичу яшчэ выклікаць? Конечно, могуць усіх выклікаць неаднаразова. Больш у нас ёсць яшчэ там 70 сябраў рады, а ў расшыраным складзе там болей за 1000, можа, усіх будзе дапытваць. Мы не ведаем, гэта ўжо следчая група будзе вырашаць. Мы падалі яшчэ до пачатку таго, як я быў апытаны, я падаваў заяву аб тым, каб гэтую всю крымінальную справу супыніць, таму што мы не бачым падстаў, не бачым злачынства ў тых дзеяннях, якія рабілі сябры рады і ўвогуле ў самім факце стварэння рады. Можа, гэта заява будзе разгледжана. Мы не ведаем, гэта ўжо вырашае следчая група. Дзякую вялікі вам. Максім Знак у жывым эфіры Радыё Свабода, які таксама з'яўляецца адным з тых фігурантаў гучнай справы. Марыя Калеснікава яшчэ тут, яшчэ не сышла, вось толькі зараз яна разам з Максімам Знакам сыходзіць. Вось нагадаю, вы даведаліся проста ў жывым эфіры, што Марыя Калеснікава на заўтра на 12 гадзіну атрымала павестку сюды ж, следчы камітэт, мусіць яна з'явіцца і быць апытанай у якасці сведкі. На самой справе вось этой колькасцю 7 чалавек з прэзідыуму Коордынацыйнай рады. Сама Коордынацыйная рада не абмяжоўваецца, як сказаў нам Максім Знак. Яшчэ 70 чалавек уваходзяць у пашыраны склад рады. І таксама ўжо мы пачулі такая свежая лічба, навіна ў жывым эфіры Радыё Свабода, што ўжо больш за 1000 чалавек агулам увайшло ў Коордынацыйную раду. Яшчэ ў панядзелак Марыя Калеснікава агучвала лічбу у 600 чалавек. І тут мы бачым, як вядома, кожны ахвотны можа туды запісацца. Мы бачым, што нягледзячы на пачатак гэтай крымінальнай справы, на следчыя дзеянні, на гэту праверку, якую следчы камітэт зараз праводзіць, людзі актыўна далучаюцца да Коордынацыйнай рады. Мы бачым, што на самой справе нейкага страху, нічога такога не выклікалі гэтыя дзеянні Генеральнай пракуратуры.
Значная колькасць людзей, напэўна, большасць з тых, хто прыйшоў сюды праводзіць Святлану Алексеевичу следчы камітэт, яны адсюль сышлі. Бачу, тут натуральна некалькі дзесяткаў чалавек засталося. Мы яшчэ тут знаходзімся, паспрабуем кагосьці знайсці для размоваў. Аднак бачу я, што большасць людзей сышлі. Ну, на самой справе допыт Святланы Алексеевич будзе працягвацца як мінімум некалькі гадзін і, напэўна, не вырашылі не чакаць людзі яе проста тут ля будынку. Вельмі працяглы час. Вельмі працяглы час займаюць гэтыя следчыя дзеянні. Вось мы пачулі ўжо ад Максіма Знака. Таму, напэўна, пакуль мы з вами жывы наш эфір, нашу трансляцыю завершым. Я з вами тут жа вось і развітаюся. Заклікаю заставацца на нашым сайце. Абавязкова вы пабачыце сёння навіны пра тое, як прайшоў гэты допыт. Не зможам мы даведацца яго падрабязнасці, аднак мяркую, што Святлана Алексеевич раскажа, як гэта праходзіла, як яна сябе адчувае, ці выклікаюць у іншы раз яшчэ. Абавязкова гэта відэо у нас з'явіцца, таксама навіна на сайце. Сачыце за нашымі эфірамі, падпісвайцеся абавязкова на наш тэлеграм-канал. Зараз уся асноўная інфармацыя там. Сайт па-ранейшаму, на жаль, заблакаваны, ёсць люстэркі, у нас там можна іх знайсці. Аднак запрашаю актыўна карыстацца нашым тэлеграм-каналам. І, вядома, падпісвайцеся на канал на Ютубе, калі гэтага яшчэ не зрабілі. Я Алесь Пілецкі, за камерай Андрэй Рабчык, і мы пакуль што з вами развітваемся. Бережыце сябе, заставайцеся на свабодзе.